З вами меркаванне сумленных людзей. Гэта аўдыёверсія матэрыялу, якія мы публікуем на платформе Сабстак і ў якіх дзелімся сваімі думкамі з нагоды значных падзей і працэсаў у нашай краіне. Неперагорнутая старонка. Чаму не адпускае 2020? З 2020 прайшло ўжо 5 гадоў, а размовы вакол таго, ці трэба перагортваць старонку тых падзей, не сціхаюць. Адны кажуць пра тое, што нельга жыць падзеямі пяцігадовай даўніны, другія, што нельга забываць урокаў 2020, а трэція у ім дасюль жывуць. Будет очень интересно. Трэба сказаць, вобраз старонкі, якая то перагортваецца, то не перагортваецца, стаў за гэтыя 5 гадоў ужо даволі зашмальцаваным. І першым ужыў яго менавіта Лукашенка. Восенню 2020 у размове з прапагандысткай Маргарытай Сіманьян ён прапанаваў перагарнуць старонку ў адказ на пытанне, чаму падчас разгону пратэстаў дасталося таксама і журналістам расійскага прапагандысцкага канала РТ. Давайте перагорнем, пагадзілася ўрэшце Сіманьян. І ўсе чамусьці зразумелі, нібыта гэта датычыцца агулам усіх падзей 2020, а не канкрэтнага эпізоду з жэсцю ў дачыненні да расійскіх прапагандыстаў. Але факты паказваюць, што для народца, пацукоў, так, здаецца, ён назваў людзей, што сабраліся перад ягоным палацам 23 жніўня 2020. Лукашенка гэтую старонку перагортваць і не збіраўся. Бо для яго падобна ўсё толькі пачыналася. Памятаеце, дайдём да каждого. Будет очень интересно. З паранаідальнай паслядоўнасцю ён трымаецца гэтага плана і выглядае, што яму гэта сапраўды цікава, дастаўляе садысцкую асалоду, вяршыць лёсы мільёнаў, дэманстраваць сваю ўладу, караць непакорных і любімае, мілаваць тых, хто прыпоўз на каленях. Трэба было толькі заручыцца падтрымкай уласных сілавікоў і Крамля. Ну а далей усё вымяралася толькі тым, колькі лёсаў ён гатовы быў паламаць дзеля таго, каб застацца ва ўладзе і пасля адпомсціць кожнаму за свой першапачатковы страх. Так што гэта для Лукашэнкі сюжэт цікавай гісторыі, якая па-сапраўднаму зацягнула і на гэтай самай старонцы імёны ўсіх удзельнікаў. Як жа яе перагарнуць? І можна колькі заўгодна смяяцца з таго, які Лукашенка гісторык, але выглядае, што біяграфіі дыктатараў і аўтакратаў падчас навучання на гістфаку Магілёўскага педагагічнага інстытута ён вывучаў дасканала. Вось так і жыве зараз цэлая краіна, кіруючыся псіхічнай траўмай аднаго чалавека. А ён падчас кожнай буйной нарады паўтарае: калі б мы ў 2020 не выстаялі, і далей, у залежнасці ад кантэксту, падстаўляе страшылкі то пра вайну, то пра неўраджай, то пра малыя надоі. А што другі бок? Ці гатовыя перагарнуць старонку тыя, хто ў 2020 выступаў за перамены, за справядлівыя выбары? Пагадзіцеся, тут ужо чуецца шматгалоссе, што ў прынцыпе норма для дэмакратычнага грамадства, якое мы хочам пабудаваць. Праўда, бывае так, што ў шматгалоссі часта могуць патануць сапраўды цікавыя думкі, асабліва выказаныя нясмела. Тым не менш, перш чым перагортваць, хацелася б задаць некалькі пытанняў, якія, магчыма, пакажуць нам, наколькі мы гатовыя да таго, каб жыць у новым раздзеле нашай гісторыі. Ці дастаткова мы вывучалі ўсё тое, што занатавана на старонцы 2020. Ці добра мы ўчытваемся ў тое, што напісана не толькі прамым тэкстам, але і паміж радкоў. І ці правільныя высновы робім з прачытанага. Ці асэнсавалі мы, што калі не ўлічваць вопыт ранейшых гадоў, то паразаў на шляху да перамогі і перамен будзе нашмат больш. Ці ўлічылі мы на будучыню, што мала даказаць факт фальсіфікацыі выбараў, каб дыктатар сышоў? Ці зразумелі мы нарэшце, што 2020 год не быў выключэннем з правілу, а стаў жудасным працягам вопыту 1996, 2006, 2010 гадоў, калі рэпрэсіі супраць тых, хто бараніў праўду, выходзілі на новы ўзровень жорсткасці. Ці добра мы зразумелі, што нават калі мільёнам выйсці на вуліцы і паказаць, што нас шмат, гэта не спужае рэжым і ён не падзе, не скажа «Аке, вы перамаглі». З чаго б гэта, калі ў ягоных руках прапаганда, якая можа з мільёнаў паказаць кучку адшчапенцаў і экстрэмістаў, калі ў ягоных руках сілавікі, якія палююць на кожнага ўдзельніка і няхай нават самі афігеваюць ад колькасці пратэстоўцаў, але ўсё адно працягваюць паляванне, бо так працуе сістэма. Ці добра мы зразумелі, што нават дробныя саступкі сваёй свабоды на пачатковым этапе пазней ператвараюцца ў татальную кабалу. Год за годам Лукашенка паціхеньку забіраў у нас права поўнасцю распараджацца сваімі лёсамі і лёсам нашай краіны, і ў выніку мы сталі амаль бяспраўнымі, а краіна блізкай да таго, каб страціць сваю незалежнасць.
І нарэшце, ці зразумелі мы, што на шляху да сапраўднай незалежнасці нам мала перамагчы толькі Лукашэнку і ягоную сістэму. Бо пасля гэтага, як у кампутарнай гульні, мы немінуча сутыкнёмся з босам, расійскім імперыялізмам, які ўсе гэтыя гады падтрымліваў сістэму Лукашэнкі. І галоўнае, ці спыніць нас гэта на шляху да таго, каб сваю незалежнасць адстойваць. Прыгледзьцеся, адказы на гэтыя пытанні прапісаны на старонцы 2020. Пытанне толькі ў тым, наколькі мы гатовыя гэтыя адказы для сябе прыняць. А пакуль галоўнае памятаць, што на гэтай жа старонцы таксама запісаны наш бясцэнны вопыт, які ўсё яшчэ трэба вывучаць, сістэматызаваць, каб пасля канвертаваць у дзеянні. Наш вопыт – гэта тое, што беларусы ў патрэбную гадзіну могуць аб'яднацца так, чтобы зайздросціць цэлы свет. І гэта нягледзячы на тое, што цягам 3 дзесяцігоддзяў нас атамізавалі ўсімі магчымымі спосабамі. Наш вопыт – гэта тое, што мы, беларусы, не бездапаможная маса, якая жыве ў патэрналісцкай парадыгме, марачы пра па 500, а цалкам сфармаванае грамадства гатовае браць адказнасць на сябе ў патрэбныя моманты. І гэтую адказнасць трэба не перагортваць, а ўзрошчваць. Наш вопыт – гэта ўсё, што зроблена ў галіне нацыянальнай культуры, гісторыі, мовы, і гэта наш падмурак, наш код, які ўключаецца, як толькі для гэтага ствараюцца неабходныя ўмовы. А значыць, задача тых, хто зараз можа ствараць беларускую культуру і захоўваць гісторыю і мову, будь то за межамі Беларусі ці ва ўмовах неверагоднага ціску ўнутры краіны, працягваць рабіць гэта, прычым упарта і мэтанакіравана, каб не ўмёрлі. І самае галоўнае, на старонцы 2020 выразна акрэслена, што гэта быў толькі пачатак нашага доўгага шляху ў найноўшай гісторыі, ад якога і трэба пісаць сваю будучыню, а не пачынаць кожны раз усё з чыстага ліста. Таму пакуль варта трымаць гэту старонку адкрытай. І гэта меркаванне сумленных людзей. Падпісвайцеся на наш канал, стаўце лайкі і абавязкова пішыце сваё меркаванне ў каментарах. На платформе Substack вы знойдзеце тэкставую версію гэтага матэрыяла. Спасылка ў апісанні. Чытаць артыкул на Substack можна цалкам ананімна і без падпіскі. Але каб не прапусціць новыя меркаванні сумленных людзей, падпішыцеся, і новы матэрыял прыйдзе вам прама на электронную пошту. Галоўнае, памятайце пра бяспеку і ўказвайце электронны адрас без асабовых дадзеных.